Што людзі рамантызуюць, але насамрэч гэта дужа цяжка. Кіраваць мілай маленькай кавярняй або кніжнай крамай. Б'юся аб заклад, вы ўяўляеце, як за кубкам кавы абмяркоўваеце Кормака Маккарці з пажылым джентльменам у твідавым паліто. Вы ніколі не станеце прыбытковымі, але зразумееце гэта толькі праз 2,5 гады. Акрамя таго, той мужык ніколі не з'явіцца. У яго ёсць Kindle. Я працаваў з жанчынай, сябры якой купілі рэстаран, бо ў іх былі грошы. Гэта быў рэстаран, у якім яны часта елі і пілі, а ўладальнік сыходзіў на пенсію пасля 40 гадоў працы. Яны падумалі, няўжо гэта можа быць цяжкім. Яны тусаваліся там апошнія 10 год і ведалі, як ідуць справы. Такім чынам, яны выклалі каля $150 000 за яго. Ён закрыўся праз 3 месяцы. Выявілася, кіраваць рэстаранам – гэта не тое самае, што і наведваць рэстаран. Хто ж мог падумаць? Ператвараць тое, што падабаецца, на бізнес. Часта замест «я ператварыў сваё захапленне на грошы», атрымліваецца «я ператварыў тое, што люблю, на працу». Зараз я скарачаю свой бізнес у сферы фатаграфіі, таму што я не люблю яе як раней. Цяпер гэта стала працай. Так было ў мяне з пісьменствам. Я добрая пісьменніца, якая любіла пісаць вершы і раманы. Пасля шматгадовай працы па напісанні тэкстаў радыёрэкламных ролікаў для кампаній і палітычных кандыдатаў, з якімі я нават не была згодна, пісьмо мне абрыдла. Цяпер я ўжо гэтым не займаюся. Незалежнае, устойлівае сямейнае фермерскае жыццё. Для адзінокай сям'і гэта практычна немагчыма. Псіхічныя хваробы або гульня на інструментах. Калі я пачынаў граць на гітары, я думаў, што ў мяне будзе купа фанатак, але зараз я маю толькі параненыя пальцы і даўгі. Секс у душы. Падарожжы па працы. Адрэдагавана, тлумачу чаму. Працяглыя пералёты і працэдуры ў аэрапорце, жыццё на чамаданах і абмежаванасць харчавання. Большая частка таго, што вы ясце, смецце. Кожная хвіліна вашага часу падпарадкоўваецца раскладу. Вы альбо павінны, альбо абавязаны праводзіць увесь час са сваімі калегамі. Звычайна з 9 до 5. Але сюды ж дадаецца таксама перапынак на абед і вячэра, пярэрвы на каву, а часам і групавы бранч – усё сюды. Вы заўсёды ў рэжыме выступу і сустракаецеся з новымі людзьмі амаль штодня. Вы сумуеце па сваёй сям'і, у тым ліку па хатніх жывёлах, і не маеце часу адключыцца і проста быць сабой. Яшчэ горш, калі часавыя паясы дазваляюць размаўляць з сям'ёй толькі рана зранку і позна ўвечары. Можаце сабе ўявіць, наколькі гэта адстойна, калі ў вас ёсць маленькія дзеці. Мой муж падарожнічае кожныя некалькі месяцаў і прыкладна на тыдзень. Значна менш, чым трэба некаторым людзям. За што я ўдзячна. Нядаўна я ўпершыню правяла 2 дні на рабочай канферэнцыі і нарэшце зразумела, што ён не хлусіў, калі казаў, што звычайна ненавідзіць падарожнічаць па працы. Напэўна, гэта весела, калі вы адзінокія і шчыра любіце сваю працу. Але не для мяне. Дзякуй. Жыццё ў Японіі ў якасці імігранта. Ёсць людзі, якія рамантызуюць Японію і японскую культуру як высокаразвітую ў тэхналагічным і сацыяльным плане. І ведаеце, справа не ў тым, што Японія насамрэч дрэннае месца для жыцця. Справа ў тым, што яны па-ранейшаму выкарыстоўваюць састарэлыя тэхналогіі. Там пануюць сацыяльныя нормы мінуўшчыны і жорсткі баланс паміж працай і асабістым жыццём. Да таго ж яны даволі ксенафобныя і адкрыта адмаўляюць замежнікам у паслугах. Гэта тычыцца нават медыцынскай дапамогі. Японія не нейкая анімэ-утопія, дзе ўсё ідэальна. Гэта даволі неўтульнае месца для мігрантаў. Здаецца, Японія заўсёды ласкава вітае гасцей, але не мігрантаў. Жыццё ў фургоне. Мне падабаецца глядзець, як людзі перабудоўваюць гэтыя штукі, але жыць у адным з іх... І я недзе бачыў перадачу пра сям'ю нейкіх дурняў. У іх было 5 дзяцей. Жылі яны ў пераабсталяваным турыстычным аўтобусе. Адзіная душавая кабіна з прыбіральні ў ёй размяшчалася на сярэдзіне лесвіцы, што вяла на другі паверх.
бо гэта было адзінае дастаткова высокае месца для яе. У кожнага з дзяцей было сваё месца ў пары трох'ярусных ложкаў па абодва бакі ад верхняга калідора. Там нават не было магчымасці сядзець не нахіляючыся, і адзіная магчымасць атрымаць бадай нейкі зацішак – коўдра, што кожны мог на сябе нацягнуць. А яшчэ дзеці нібыта атрымлівалі адукацыю дома. Увесь час, пакуль я глядзеў, я не мог перастаць думаць пра тое, як хутка дзеці перайдуць на нулявы кантакт, калі дасягнуць паўналецця. Не пакідаць партнёра ў мінулым. Нешта накшталт. Я ўсё яшчэ кахаю цябе, пасля таго, як вы не бачыліся гадамі. Насамрэч, гэта вельмі сумна і нездарова. Часам людзі чапляюцца за ўспаміны і боль страты, таму што гэта ўсё, што ў іх засталося ад чалавека. Некаторыя людзі лічаць СДУГ нейкай суперсілай. Гэта абсалютна не так. Я ўсё яшчэ спрабую зразумець, у чым заключаецца мая суперсіла. У немагчымасці рухацца на працягу 5 гадзін. У немагчымасці спыніць рух на працягу 5 гадзін. Я не ўпэўнены. Губляць усё, да чаго дакрануўся, і ўсё, да чаго не дакрануўся. Працаваць у індустрыі кіно. Пераезд за мяжу. Вайна. Самае дзікае, што вы не можаце ўявіць, як вайна паўплывае на вашу псіхіку. Змены не заўсёды відавочны адразу. Вам могуць спатрэбіцца дзесяцігоддзі, калі вы ўвогуле зможаце ачуняць. Наступствы часта бываюць такімі, якіх вы ніяк не маглі чакаць. Крыніца быў там. Я каментаваў гэта не так даўно. Вельмі хочацца, каб людзі спынілі гэтую дурную рамантызацыю вайны. Я правёў 17 месяцаў у джунглях В'етнама. Нават цяпер, калі прайшло 10 год, мне дастаткова толькі заплюшчыць вочы, каб вярнуцца ў тое пекла. Для некаторых з нас вайна не скончыцца, пакуль мы не сканаем. Людзі рамантызуюць працу да знямогі, як тое, чым можна ганарыцца. Нібыта мітусня 24/7 – адзіны шлях да поспеху. Вы бачыце гэта ўсюды. Праслаўленне бяссонных ночаў, ахвяраванне выхаднымі і пастаянная праца. А што наконт сапраўднага жыцця? Насамрэч, гэта знясільвае і часта прыводзіць да выгарання, а не да поспеху. У фільмах геній, які перагружаны працай, здзяйсняе прарыў і змяняе свет. Але ў рэальным жыцці вы хутчэй за ўсё проста апынецеся ў стрэсе і недасыпе, страціце ўсё, што робіць жыццё вартым жыцця. Баланс – гэта не лянота, гэта разумна. Сапраўдны поспех звычайна дасягаецца, калі ў вас ёсць энергія, каб атрымаць асалоду ад гэтага. Усё. Мы рамантызуем практычна ўсё. І ўсё гэта нашмат складаней, чым людзі думаюць. Вышэйшая адукацыя. Гэта не толькі вечарыны і сацыялізацыя. Гэта можа быць вельмі самотны і ізаляваны перыяд. Я не з'яўляюся вялікім прыхільнікам тэндэнцыі рэўнасці, празмернай апекі і ўласніцтва, якая ў апошні час распаўсюджваецца па ўсім свеце. Я разумею жаданне быць абароненым і логіку рэўнасці вашага партнёра, але я, шчыра кажучы, не магу прыняць тое, наколькі гэта нармалізавалася. Я не хачу адчуваць рэўнасць. Я цвёрда веру, што гэта пачуццё нараджаецца з няўпэўненасці або адсутнасці даверу. Аб'ектыўна паглядзець на сваё жыццё і вырашыць яго змяніць. Многія людзі думаюць, што самая цяжкая частка – проста аб'ектыўна ацаніць сваё жыццё і ўбачыць, што вам трэба змяніць. А пасля гэтага становіцца лягчэй. Але насамрэч самая складаная частка – апрацаваць гэтыя думкі і захаваць такое мысленне. Многія людзі перажываюць вельмі нездаровы цыкл расчараванняў і дэпрэсій у сваім жыцці і саміх сабе, шчыра жадаючы стаць лепш, але ў выніку падсвядома выцясняюць гэтыя думкі са свайго мозгу. Шлюб. Гледзячы на адказы, складаецца адчуванне, што карыстальнікі Reddit лічаць жыццё ўвогуле складанай штукай. Так, жывучы ўжо некалькі год, я магу сказаць, што гэта даволі складана. Каментар аўтаркі. Што хачу сказаць наконт рэўнасці. Людзі, якія хочуць сабе раўнівага партнёра, калі ласка, спампуйце сабе Sims і паспрабуйце пагуляць за сям'ю, у якой у аднаго з членаў сям'і будзе рыса раўнівы.
Калі вам спадабаецца гуляць за такую сям'ю, я ўжо не ведаю, чым вам дапамагчы. Вам ужо нічога не дапаможа.